Выбарчыя пікеты Святланы Ціхановскай трох аб'яднаных штабоў па гарадах Беларусі взялі тайм-аут да серады, калі адбудуцца наступныя паездкі. А таму і мы замест нашых стрымаў вяртаемся да традыцыйнага Белсат-зуму ў вечаровы час. Вітаю вас, сёння для вас працуе Ігор Кулей і ў нашым сённяшнім выданні. Святлана Ціхановская пра сябе, пра мужа і пра першыя ўражанні ад выбарчых пікетаў. Сын 2 месяцы ў турме, маці і невеста абвесцілі галадоўку пад турмой у цэнтры Менску. Цэнтр выбаркам стэрылізуе выбары, назіраць дазволена толькі з лаяльных уладзе структураў. Пасля правядзення перадвыбарчага пікета Святланы Ціхановскай і аб'яднаных штабоў у Гомлі з'явілася унікальная магчымасць параўнаць колькасць людзей, якія прыйшлі на гэты пікет, з колькасцю людзей, якія прыйшлі паслухаць Александра Лукашэнку, які таксама напярэдадні наведаў Гомель у рамах сваёй агітацыйнай кампаніі. Я думаю, што вы паглядзіце гэтыя кадры, і мы пакінем іх без каментара, кожны сам для сябе зробіць высновы. Не купитесь, не потеряйте свою страну, не потеряйте. Сейчас очень опасный момент. Нам нельзя потерять то, что мы с вами создали. Нельзя. Привітання! Святлана Ціхановская разам з Марыяй Калеснікавай, Веранікай Цапкала, прадстаўніцамі штабоў Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы аб'ехалі ўжо 9 гарадоў Беларусі. У большасці з іх сустракалі шматтысячныя натоўпы. І сёння нават скептыкі, якія раней казалі, усё ўжо ў Беларусі было, могуць з упэўненасцю сказаць, што такога Беларусь не бачыла больш за 20 гадоў. Пра першыя ўражанні і вынікі ад перадвыбарчых пікетаў распавядзе Святлана Ціхановская. Спадарыня Святлана, добрый дзень. Всем здравствуйте. Некалькі тыдняў таму, вось зараз уже можна пэўна падсумаваць, некалькі тыдняў таму вы казалі ў адным з інтэрв'ю, каментары «Свабодзе», што вы не адчуваеце падтрымкі беларускага народу. Зараз вы праехаліся па 9 гарадах, былі шматтысячныя мітынгі. Ці ў вас нешта змянілася ў сувязі з гэтым? Да, на самом деле то, что я тогда сказала, что не чувствую поддержки народа, было немножечко неправильно сказано мной, потому что я вышла с суда вся на нервах, волновалась. Я тогда имела в виду, что я не чувствую поддержки народа в отношении Сергея, потому что на тот момент за месяц он получил 60 писем, и я посчитала, что это крайне мало для человека, который открыл людям глаза, для человека, который объединил людей. И я была уверена, что писем будет гораздо больше, чем 60, но потом письма начали доносить. И немножко. И сейчас, конечно же, я чувствую колоссальную поддержку народа. Для меня каждый город — это новое удивление, людей приходит все больше и больше, и я чувствую их поддержку, я чувствую их силу, когда ты выходишь на сцену, и на тебя смотрят тысячи глаз, и они смотрят, и они верят в тебя, и они верят в тебе. Это, не знаю, это такое вот колоссальное ощущение, классное такое. Вы робіце па 3 гарады цягам аднаго дня. Пераязджаеце, гэта выступы, гэта вельмі шмат таксама энергіі трэба на сцэне мець, каб казаць голасам гучным. Людзі публічным выступам вучацца шмат гадоў запар. Вы выйшлі, і вам прыйшлося навучыцца гэтаму вельмі хутка. Ці вам цяжка ў сувязі з гэтым вось падарожнічаць, ездзіць і выступаць вось так публічна па 3 гарады ў дзень? Ну, физически это тяжело, и морально тяжело, к этому я не была готова, и, наверное, этому, да, как вы уже сказали, нужно учиться очень долго к этому идти. Но в моей жизни случилось так, что меня просто выбросило, скажем так, на эти баррикады, встала и пошла за мужа. Поэтому сложно,
но возможно. Я это делаю, и меня вдохновляет каждый новый город, это придает мне сил, поэтому я не делаю это через силу, я это делаю с удовольствием, потому что люди верят в перемены, в то, что мы сможем в этом году все изменить. Падчас сваіх прамоваў вы вельмі шмат кажаце пра свайго мужа, вы кажаце пра тое, як будзе зменена, вось калі вы прыйдзеце да ўлады, то як вы правядзеце наступныя выбары. Але пры гэтым вы вельмі мала кажаце пра сябе як асобу, пра вашы асабістыя каштоўнасці, пра вашу нацыянальную арыентацыю, пра вашы геапалітычны, напрыклад, нейкі выбар. Усё ж такі для пэўнай часткі беларускага грамадства асабіста вы застаецеся даволі таямнічай асобай. Чаму так? Чаму вы не хочаце больш распавесці пра сябе? Потому что это все-таки предвыборная кампания, и вы знаете, что многие люди, они вообще ничего обо мне не знают. И на этих пикетах на первой неделе главная цель была рассказать, почему я оказалась на этом месте, да, почему я не политик, и вдруг я иду в президента Республики Беларусь. Поэтому я старалась на этой неделе донести людям именно эту информацию. То, что я из себя представляю как личность, это уже дело второе. Да? Почему я должна была убедить людей, почему они должны идти голосовать именно за Светлану Тихановскую. Это цель пикета в этой неделе. А я думаю, что о себе как о личности я, наверное, смогу рассказать больше на каких-то интервью специальных, посвященных мне как человеку. Вот, но это не цель пикета рассказать о себе, какие книги я читаю, какую музыку слушаю. Все ж таки частцы людзей, я думаю, зацікаўленыя, таму што можа вы зараз сябе так сціпла адказваеце, але насамрэч вас ужо ведаюць і ведаюць, чаму вы апынуліся на гэтым месцы. Я ўпэўнены, што большасць тых людзей, якія на вашыя пікеты прыходзяць, яна добра ведае сітуацыю і чаму менавіта вы аказаліся ў якасці кандыдата ў прэзідэнты. Але вось, можа, таксама наступнае пытанне і будзе часткай таго, што вы распавядзеце пра сябе. Я думаю, што вы бачылі днямі выданне «Інформнапалм» знайшло ў сацыяльных сетках былыя вось такі інфармацыю пра вашага мужа Сергея Тихановскага, што 2 гады таму ён ездзіў у Крым, што ў яго былі тады досыць прарасійскія погляды, і яго нават уключылі ў базу міратворца. Можа, вы бачылі, гэта такая не дзяржаўная база, але туды заносяцца ўсе прозвішчы людзей, якія парушалі, напрыклад, дзейнае украінскае заканадаўства і наведвалі Крым. Вось як вы ставіцеся да гэтага ў тым ліку? Да таго, што СМІ раскапалі гэта, знайшлі і показали? Вы знаете, мне неприятно это комментировать, потому что если, как они пишут, это значит, Сергей нарушил закон Украины, то, что въехал в Крым через Россию, почему тогда он не был внесен в базу намного-намного раньше, а именно сейчас это людей заинтересовало. Во-вторых, никто не имеет права принуждать человека ездить в ту или иную страну какими-то обходными путями. Да, если было удобно в тот момент ему поехать через Россию, то он взял это и сделал, он поехал к своим друзьям в гости. Поэтому вообще мне не понравился вот этот выпад в средствах массовой информации. Это понятно, что, опять же, давление и на него, и на меня. И мне даже неприятно это комментировать. Если люди поверили Сергею, не верят в него, то они просто пропустят это мимо глаз и пойдут за ним дальше и за мной. Светлана, я ведаю, што і ваш муж Сергей Тихановскі, ён пазней у стрымах апісваў, як адбывалася эвалюцыя ягоных поглядаў жыццёвых, што ён якраз мяняўся, як у яго адкрываліся вочы на тое, што адбываецца ў Беларусі. Але мне цікава, што адбывалася ў гэты перыяд таксама з вами. Ці у вас таксама адбывалася пэўная трансфармацыя поглядаў разам з мужем? Ці у вас адразу былі нейкія іншыя погляды? Мы раньше, как и большинство граждан Беларуси, были достаточно политичными. Мы знали поверхностно, что происходит в стране. Самые большие события, конечно, мы были в курсе этого. Но, понимаете, к политике, как и к вере, нужно прийти. И свою страну,
то, что происходит на самом деле в стране, я узнавала вместе с Сергеем. Я узнавала из его роликов, потому что вместе с ним я не ездила, я была дома с детьми, но я смотрела, естественно, каждый его стрим. Мне было интересно, что он делает, и я вместе со всеми слушала все те истории, которые ему рассказывали. И вот так вот через Сергея, как и очень много граждан Республики Беларусь, с помощью стримов Сергея узнавали свою страну заново. Пробуждалась их гражданская позиция вместе с Сергеем. Моя то же самое. Он открыл глаза и мне, и он подвел меня к пониманию того, что происходит в нашей стране. Ёсць яшчэ такое меркаванне, што ваш штаб, усе асобы, якія пачыналі з вамі гэтую выбарчую кампанію, ён быў разгромлены. Большасць з вашых паплечнікаў з пачатку кампаніі знаходзяцца зараз за кратамі, яны ў турмах. І было такое меркаванне, што пасля аб'яднання штабоў вы ўсё ж такі аказаліся там, можна сказаць, самотнай. І што тыя штабы і Віктора Бабарыкі, і Валерыя Цапкалы сёння маюць большы ўплыў на вас, чым нават вось тыя погляды, з якімі вы пачыналі. У нас все решения принимаются коллегиально, но окончательное решение все равно за мной. И я не могу сказать, что они сильно влияют, мы просто идем к одной цели, мы объединили наши усилия, у нас есть то, например, чего нет у них, и наоборот, у них есть ресурсы, которых нет у нас есть вера и сила, возможно, которой нет у них, поэтому мы объединились, и мы идем к общей цели. Никто ни на кого давления, влияния не оказывает. У нас все решения принимаются коллегиально и единогласно. Ёсць вялікая частка людзей, якія кажуць, што вы пэўны праект, магчыма, праект прарасійскі, ці можа нават пракрамлёўскі. Вось, хацелася б пачуць, у вас ёсць нейкі адказ для гэтых людзей, якія кажуць: окей, магчыма, у Святланы Ціханаўскай яна абуджае людзей, збірае вялікую колькасць прыхільнікаў, але мы не хацім вось удзельнічаць у нейкім праекце іншай дзяржавы. Адкажыце, калі ласка, штосьці гэтым людзям. Вы знаете, что, наверное, если бы я была пророссийским, прокремлевским, как вы говорите, проектом, то, наверное, бы я шла с какой-то другой программой в эти выборы. Да, зачем мне ставить единственный пункт проведения новых честных выборов, в которых я даже не собираюсь участвовать, и быть при этом, как это вы их называете? Але магчыма, гэта і ёсць пракрэмлёўская, можа, гэта і ёсць кремлёўская стратегия, мы не ведаем. Слушайте, понимаете, сейчас можно приписать все, что угодно. Мне могут приписать и то, что меня и Запад, как это у вас называется, спонсирует, и Америка, и все что угодно. Я думаю, что как людям выгодно, некоторым, чтобы обо мне думали, и они вот эту идею везде распространяют. А уже верить этой идее, либо нет, это уже право каждого человека. Если они поверили в Сергея, поверили в меня, то их никто в этом не переубедит. Дякую вам велике за эту размову. Доброго вам дня. Спасибо большое. До свидания. А мы пацікавіліся ў беларусаў, ці назіраюць яны за гэтай палітычнай кампаніяй, ці ведаюць пра пікеты ў розных гарадах, якія збіраюць тысячы людзей. І, калі ласка, адказы жыхароў Віцебску. Да, была в Витебске на митинге, поддерживаю, буду голосовать за Тихановскую. Мне подобается, что народ еднается, мне подобается такая атмосфера свободного духу. Вось, подобается, что люди выходят, усмехаются, вось, и разом бавят час у такой приемной атмосферы. Да, конечно, смотрю в телеграм-каналах. Думаю, что надо менять у нас. Приезжает... Собирает митинги, но... Да, толкает речи какие-то. Не знаю, мы особо не следим за этим. Все равно всем понятно, кто станет тем, кем надо быть. Я против всех. Я даже не знаю, как это сказать. Но я, конечно, буду агитировать за нее, потому что она мне нравится. Да, я смотрю, слежу за этим. Акции неплохие, в принципе, чтобы люди понимали, что происходит в стране, чтобы могли видеть кандидатов, слушать их. Но для меня пока что нету достойных кандидатов, я не знаю.
Я не хожу на такие акции. Очень интересно то, что она вот так вот свои митинги делает, выступает против, ну, можно сказать, Лукашенко. Вот, мы ходили вот в Витебске, и 2 августа еще пойдем и будем голосовать еще 9. Прежде чем заниматься вопросами страны, у себя наведи порядок в своей жизни. Вот. Ну, мне есть чем заняться в своей жизни, господи. Я в политику не лезу. Я тоже за Беларусь без Лукашенко. Он уже просто надоел. Пора менять. Я не знаю, есть ли в этом смысл, но я тоже надеюсь на перемены. Я слежу за событиями и пойду голосовать. До этого я не участвовал в выборах, первый раз пойду. Меня это заинтересовало. Действительно, уже пора увидеть что-то новое в этой стране. Мы были на митинге Тихановской, когда она была в Витебске. Ну что мы думаем? Мы надеемся, что, может быть, какие-то перемены нас ждут. Но пока надежды не очень много. Ну, не могу сказать, может, они в чем-то уверены. В исходе выборов, может быть, они уверены, поэтому не устраивают пикеты, митинги. Не знаю, может быть, в этом дело. Остальные просто так сидят. Им не надо участвовать в каких-то там выборах, мероприятиях. Они фигурально там находятся. Если кандидат, который хочет что-то добиться, вот он и работает. Это и видно. Они это не делают, потому что у них это просто не получится. Прадстаўніка штабу Святланы Ціхановскай з метра Фурманова затрымалі 29 траўня ў горадзе на тым жа самым пікеце, дзе быў затрыманы Сергей Ціхановскі. Зміцер Фурманаў збіраў гэты час подпісы, і па сведчаннях людзей, якія бачылі ўсё гэтае затрыманне, яго вынеслі разам з крэслам і сталом, дзе ён збіраў подпісы. Вось ужо 2 месяцы Зміцер Фурманаў знаходзіцца за кратамі. Беларускія праваабаронцы прызналі яго палітвязням, а міжнародныя арганізацыі вязнем сумлення. І вось нядаўна ягоная маці і ягоная невеста распачалі пад сценамі турмы Наваладарскага ў Менску галадаванне. Чаму так адбылося, супраць чаго яны галадуюць, запытаемся ў маці з метра, спадарні Вольгі Фурманавай. Спадарня Вольга, добрый день. Добрый день. Скажите, чему вы вырашили пойти на такий отчаянный крок и обвестить голодовку, причем публичную, потому что вы робите это на улице? Потому что немножко как-то остановилось все движение вперед, и мы решили с Диминой девушкой вдвоем, я не одна решила это, мы решили вдвоем объявить голодовку. Хоть какое-то движение, чтобы было видно, что будет с нашим Димой Фурмановым, с моим сыном. И поэтому вот на такую меру вышли мы. На такую пришли, к такому результату пришли сейчас. А что вы маете, решению. Что вы маете на увазе, вот, когда вы кажете, некий рух повинен быть, некое движение вы кажете? Про что и ведется оговорка? Но мы не знаем даже, сколько он, за что он вот держится сейчас. Он свои сутки как бы отсидел уже административные. И за что он там, может быть, следствие идет, может быть, но мы не в курсе, не владеем ситуацией, почему он там находится столько времени. Его просто взяли с пикета в Гродно 29 мая. И он находится уже 2 месяца. Но пока вот следствие какое, как, что, мы не в курсе, не владеем, не знаем даже. Поэтому вот пришли к такому решению, пойти на вынужденные меры. Вы спрабавалі нейкім чынам даведацца пра следчы працэс? Можа, у вас есть адвакат, які можа пра гэта вам паведамляць? Да, адвокат у нас есть. Адвокат есть у нас. Но он единственное, что нам говорит, что нужно Диме, что он просит нас, чтобы передали состояние здоровья его. Ну и все. Мы не знаем. Другого ничего он нам не рассказывает. То бок, вам не паведамляюць ні пра якія следчыя дзеянні, ні пра тое, па якім артыкуле вашага сына вінавацяць? Нет, не было следственных действий, нет. Реакцыя ўладаў на гэта? Ну, ці нехта хоць адрэагаваў? Нет, никакого ответа, никакой реакции.
нигде не прозвучало. Никто к нам не подходил, никто нам не ответил на это уведомление. Поэтому нет. Ці адчуваеце пэўную падтрымку, ці вось ёсць падтрымка людзей, якія пачулі пра вашу праблему? Ну, я даже не могу сказать на это. Поддержка только со стороны ребят, молодежи, вот, подходят, поддерживают нас. А так, ну, нет, наверное. Але ведаю, што да вас літаральна гадзіну таму завітала таксама Святлана Тихановская, размаўляла з вами. Да, была Светлана Тихановская. Она поддержала нас, приехав сказать, что мы правильно поступили. Вот. И наши требования как бы должны услышать. Мы не знаем даже, как отреагируют на это. Мы хотели, чтобы всех выпустили, всех. Не только нашего отдела, но и Сергея Тихановского, и тех ребят, которые были задержаны. Спадарыня Ольга, дзякуй вялікі за гэтую размову. Беражыце, калі ласка, сябе. Усяго вам добрага. И вам всего доброго. Спасибо. Цэнтральная выбарчая камісія ў чарговы раз змяніла сістэму назірання за выбарамі. Кожная электаральная кампанія праходзіць у Беларусі па новых правілах і мяняюцца яны не ў бок празрыстасці, толькі закручваюцца гайкі ўсё больш і больш. Размову на гэтую тэму з палітычным аглядальнікам Александром Пласкоўскім я запісаў напярэдадні, але магчымасць паказаць яе здарылася вось толькі зараз. Спадар Александр, добрага дня. Вітаю вас. Хацеў бы пачаць з пытання адносна цэнтра выбаркаму. Я думаю, што і вы сочыце. Было абвешчана, што колькасць назіральнікаў у Беларусі на выбарах будзе скарочаная да 3 асобаў падчас датэрміновага галасавання, да 5 у дзень галасавання, і што большасць з гэтых назіральнікаў ужо зарэгістраваная, а значыцца новых нам не патрэбна. Вось гэта па сутнасці можна назваць, і шмат хто ўжо з палітычных аглядальнікаў назваў стэрылізацыяй проста назірання ў Беларусі. Пры тым усім, што таксама не будзе ні місіі еўрапейскай ОБСЕ, не будзе місіі парламенцкай асамблеі Савету Еўропы. Вось чаму ўлады ідуць на такі крок? Чаму было вырашана нават пазбавіць назірання, хоць звычайна гэта дазвалялася? Я думаю, гэта рашэнне трэба разглядаць у болей шырокім кантэксце. Вось вы ўжылі слова стэрылізацыя назірання. Гэта толькі частка стэрылізацыі выбараў увогуле. Глядзіце, падчас гэтай кампаніі, па-першае, выбілі з абоймы самых моцных прэтэндэнтаў. Я маю на ўвазе Сергея Тихановскага, Валера Цапкалу ды Віктора Бабарыку. Пасадзілі за краты, нейтралізавалі тых, хто мог арганізаваць вулічныя пратэсты. Я маю на ўвазе Міколу Статкевіча, Паўла Севярынца, якога нібыта меліся вось выпусціць напярэдадні, але, відаць, перадумалі ўсё ж такі. Занадта небяспечная гэта для іх фігура напярэдадні выбараў. Так што стэрылізацыя назірання – гэта лагічны прадуманы этап. У звязку з гэтым ужо ўжываюць такі яшчэ выраз, як спецаперацыя. Сапраўды, выбары гэтыя, выбарчая кампанія, дакладней так скажам, яна нагадвае вельмі добра прадуманую спецаперацыю. Вось хто-кольвек кажа, што там улада нервуецца, не ведае, што рабіць, яны акурат добра ведаюць, што рабіць і працуюць метадычна. Паглядзіце, выбаркамы былі закрыты, потым там хуценька сваіх акрэдытавалі назіральнікаў сваіх, я маю на ўвазе з Белай Русі, з БРСМ, там з афіцыйнай жаночай арганізацыі і гэтак далей. І ўсё, квота, так бы мовіць, гэта выбрана. Калі палічыць, колькі ў нас выбаркамаў участковых, меней за 6 тысяч, і па 5 чалавек на кожным участку, гэта меней за 30 тысяч, а ўжо 43 тысячы назіральнікаў нацыянальных акрэдытавалі. То бок, вось усе гэтыя непажаданыя для ўладаў, дыскамфортныя ад палітычных партый, ад праваабаронцаў, ад ініцыятывы сумленныя людзі, яны, напэўна, будуць адсечаны. Так што гэта прадуманы ход, гэта ўсё у рэчышчы стварэння непразрыстай сістэмы падліку галасоў у тых умовах, калі відавочна папулярнасць афіцыйнага лідара на нізкім узроўні.
Але ўсё ж такі раней беларускія ўлады на гэта не ішлі. Ні ў кампаніі 2006, ні ў 10, ні ў 15 не было вось такога, каб зусім нават назіральнікаў не пускалі. Было такое, што, канешне, у выбарчай камісіі не дапускалі альтэрнатыўных, можна так сказаць, людзей, якія маглі б палічыць галасы ці прызнацца, што там адбываюцца пэўныя фальсіфікацыі. Гэта мы ўжо ведалі даўно, але тут нават не пусцілі людзей назіраць, хаця нават спецыфіка назірання ў Беларусі вельмі смешная, можна так сказаць, таму што гэтыя назіральнікі па сутнасці не назіраюць нават за працэсам падліку, яны стаяць на адлегласці там у 3 ці 5 метраў ад тых, хто лічыць галасы. Чаму ўсё-такі менавіта цяпер гэта зроблена? Зноў жа, глядзіце, трэба ўсё ў комплексе улічваць. Па-першае, і ў камісіі апазіцыі заўжды мала яе пускалі, але на гэтых выбарах антырэкорд, так бы мовіць. Калі не памыляюся, толькі 6 чальцоў апазіцыйных партый па ўсёй краіне трапілі ва ўчастковыя камісіі. Гэта ўжо нават не працэнты, а прамілі нейкія. Па-другое, сапраўды, назіранне ў нас такое, што толькі, мякка кажучы, спіны сябраў камісій бачныя звычайна. І гэтым разам зноў жа праваабаронцы уносілі свае прапановы, каб зрабіць празрыстым назіранне. Ўжо не першы раз гэта прапануецца. Элементарныя рэчы кшталту каб кожны бюлетень. І зноў жа цэнтр выбаркам Лідія Ярмошына, старшыня ЦВК, адказваюць, што не, робяць выгляд, што гэта ледзьве не новую канстытуцыю трэба прымаць, каб такое рашэнне. Хоць гэта элементарна можна было пастановай ЦВК. Ну і нарэшце, чаму вырашылі адсекчы камісіі ад назіральнікаў? Таму што рэзка ўзрасла грамадска-палітычная актыўнасць людзей цягам гэтай кампаніі. Многія адгукаюцца на заклікі штабоў ісці ў назіральнікі. У сацыяльных сетках мы таксама бачым, як палітызаваная частка грамадзян, тых, хто за перамены, яны спрабуюць неяк уздзейнічаць, заклікаць да сумлення чальцоў камісій. Ярмошына кажа, што гэта, маўляў, маральны тэрор, прыкладна так яна гэта ўсё абмалёўвае, што ўжо ледзь не за асабістую бяспеку трэба апасацца сябрам камісіі. Так што наверсе там сапраўды відавочна баяцца абуджэння грамадства. І тут я не ухваляю, напрыклад, калі ў сацыяльных сетках нейкія абразы пачынаюцца на адрас прадстаўнікоў улады, але я думаю, што ўсё ж такі галоўны матыў гэта калі свядомыя грамадзяне, якія хочуць перамен, заклікаюць да сумлення. І вось гэты маральны ціск сапраўды становіцца вельмі вялікім на чальцоў камісій, таму яны хочуць лепей, каб не было лішніх вачэй, бо, відаць, некаторым можа стаць сорамна, гледзячы вочы ў вочы грамадзянам краіны. Усё ж такі і ва ўладзе, і ў гэтых камісіях, я думаю, што ёсць частка людзей, у якіх не страчана сумленне. Таму іх хочуць проста адгарадзіць ад грамадскасці. Дзякуй вялікі за гэты разгорнуты каментар, гаспадар Александр. Гэта была апошняя на сёння размова ў нашым Белсат-зуме. Для вас працаваў Ігор Кулей. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам.